Савет міністраў склаў свае паўнамоцтвы. 29гадовага мытніка Віктара Вараб'ёва абвінавачваюць паводле 5 палітычных артыкулаў, а ў Кіеве развіталіся з загінулай беларускай добраахвотніцай Марыяй Зайцавай. Найважнейшыя навіны ў аб'ектыве. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Вітаўт Ціўчык. І сёння ў нас. Ізноў вучэнні. Міністэрства абароны паперакрывае дарогі і будзе трэнавацца адбіваць атакі беспілотнікаў. З такім кіраваннем арміі увогуле вельмі забаўна гэта, в прынцыпе, выглядае. Эканоміка развіваецца? Афіцыйная статыстыка хваліцца ростам выплатаў. Зараз вялікае пытанне, ці будзе наступная інфляцыя, она абавязкова будзе. Ці перагоніць яна, ці дагоніць гэтае падвышэнне заробку. Новая амерыканская палітыка. Дональд Трамп пагражае еўразвязу увядзеннем мытаў. Мы гадамі ўсім дапамагаем, і шчыра кажучы, я не думаю, што яны гэта цэняць. Натхнёныя польскай салідарнасцю, публічна выказваем падтрыманне адважным беларусам. У Гданьску распачаўся Касцюшкаўскі форум. Адмысловая падзея, зарганізаваная Міністэрствам замежных справаў Польшчы і Еўрапейскім цэнтрам салідарнасці. Форум праходзіць у межах старшынявання Варшавы ў Еўрапейскім звязе. У Гданьску працуе мой калега Сергей Пеляса, у якога зараз даведаемся пра падрабязнасці. Сергею, вітаю і перадаю табе слова. Дякую, Вітаў. Добрый вечар. Мы тут знаходзімся каля шекспірскага тэатра ў Гданьску. У гэтым тэатры менавіта ў гэтыя секунды ўваходзяць апошнія госці на спектакль, які арганізавалі беларускія творцы. Спектакль называется «10 гадзінаў у наўпроставай лініі дадому». Гэты спектакль сёння ўвечары пачынае двухдзённы Касцюшкаўскі форум. Гэта вялікая міжнародная канферэнцыя, галоўны дзень, якой адбудзецца заўтра. У гэтай канферэнцыі удзельнічаюць палітыкі, эксперты, журналісты, усе тыя, хто неабыякавы да справы вольнай Беларусі. Міністэрства замежных справаў Польшы арганізоўвае гэты форум. Месца і дата не выпадковая. Менавіта заўтра Тадзеуш Касцюшка, герой шматлікіх народаў беларускага, літоўскага, польскага і, канешне ж, амерыканскага народу. Заўтра дзень народзінаў Тадзеуша Касцюшкі. 279 годкі, калі не памыляюся. Менавіта ў гэты дзень і адбудзецца галоўная падзея Касцюшкага форума. Заўтра адбудуцца дыскусіі на розныя тэмы, а дзень пачнецца з таго, што удзельнікі форума ускладуць кветкі перад помнікам загінулых працаўнікоў судаверфі ў Гданьску, якія выказалі свой пратэст супраць камуністычнага рэжыму, і ў 1970 годзе у снежні іх расстралялі камуністычныя ўлады ПНР. Месца правядзення канферэнцыі таксама не выпадковае. Гданьск асацыюецца з рухам салідарнасці, са страйкамі працаўнікоў судаверфі ў Гданьску, і менавіта у гэтыя дні сімвалічныя і ў месцы гэтым і адбудзецца Касцюшкаўскі форум, які скончыцца заўтра ўвечары. Таксама падзеі, звязаныя з Тадзеушам Касцюшкам. Увечары заўтра адбудзецца прэзентацыя вядомага мастацкага фільму «Кос» пра Тадзеуша Касцюшку, і гэты фільм пакажуць у версіі з беларускімі субтытрамі. Вітаўт. Дзякуй, Сергей. Мы працягнем сачыць за Касцюшкаўскім форумам у Гданьску і заўтра падвядзем яго вынікі у аб'ектыве. І да іншых навінаў. Як на палігонах, гэтак і на незнаёмых участках мясцовасці. У лукашэнкаўскіх вайскоўцаў зноў вучэнні. Пры гэтым напярэдадні Вальфовіч заявіў, што няма прыкметаў зачыну патэнцыйнай агрэсіі супраць Беларусі. Да чаго рыхтуюцца ў арміі, высвятляла Ірына Дарафейчук. Ізноў перамяшчэнне вайсковай тэхнікі, ізноў магчымае абмежаванне руху цывільнага транспарту па дарогах агульнага карыстання, ізноў выклікаюць вайскова-абавязаных з запасу. Міністэрства абароны Беларусі паведаміла пра чарговае правяранне баявой гатовасці ўзброеных сілаў краіны. Как говорит наш главнокомандующий, расслабляться нельзя. И это в первую очередь касается нас с вами. Особенно сейчас. Обстановка обязывает нас держать руку на пульсе и держать порох сухим. Быть готовым при необходимости обеспечить защиту суверенитета и территориальной целостности Республики Беларусь.
Падчас вучэнняў, сярод іншага, плануюць выпрабаваць сродкі радыёэлектроннай барацьбы для супрацьдзеяння беспілотным лятальным апаратам. Таким кіраваннем арміі увогуле вельмі забаўна гэта в прынцыпе выглядае. Да? Мы самі задачу поставілі, самі сабе адрапартавалі аб іх выкананні, самі себе ацэнілі, все цудоўна. То бок насамрэч гэтыя праверкі хутчэй такая фармальнасць проста. Вайсковыя вучэнні ў Беларусі, пачынаючы з 2022 года, ладзяцца практычна бесперапынна, то на сваёй тэрыторыі, то ў Расіі ці іншых краінах АДКБ. Пры гэтым і Лукашенко, і прадстаўнікі розных сілавых структураў увесь час заяўляюць пра пагрозы Беларусі ад захаду і ў той жа час пагражаюць самі. Любое неосторожное слово, движение может начаться открытое вооруженное противостояние вплоть до применения ядерного оружия. Але напярэдадні дзяржсакратар Рады бяспекі Александр Вольфович раптам змяніў рыторыку. Сегодня, по крайней мере, мы не видим тех признаков, которые бы угрожали и говорили о развязывании какой-то потенциальной сегодня агрессии по отношению к Республике Беларусь. На сегодняшний день мы их не видим. Но количество учений и те шаги, которые предпринимает коалиция западных стран, конечно, они не успокаивают. Ці азначае гэтая заява Вольфовича змены ў палітыцы рэжыму? Хто спадзяецца Лукашенко, гэта прынамсі на палітычную размарозку з захадам. Знову гэта не будзе стратэгічнай размарозкай, а толькі сітуатыўнай палітычнай размарозкай. І за гэтую размарозку ён гатовы выпусціць частку палітычных вязняў. Рэжым Лукашэнкі падтрымаў агрэсію Расіі супраць Украіны і дазволіў выкарыстаць сваю вайсковую інфраструктуру ды паветраную прастору для ўварвання. Сёння, паводле расследавальнікаў, значная частка беларускай прамысловасці абслугоўвае ваенныя замовы Расіі. Да і сам Лукашенко моцна залежыць ад Крамля, нагадвае Павел Усаў. Таму у палітычным кантэксце так можа адбыцца нейкае злагоджанне адносінаў з захадам, нейкае ацяпленне, але ў рэальна стратэгічным аспекце наўрад ці Беларусі змене свае арыентацыі. Гэта трэба разумець. Да і захад пакуль яшчэ схіляецца да ўсё большага ціску на рэжым. Да трэцяй гадавіны пачатку вайны ва ўкраіне Еўразвяз падрыхтаваў новы пакет санкцыяў супраць Расіі ды Беларусі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Цэнтр выбаркам паставіў кропку ў так званых прэзідэнцкіх выбарах, зацвердзіўшы афіцыйныя вынікі. Гэтак Александру Лукашенко намалявалі амаль 87% галасоў, а ягоным апанентам лічбы ў межах статыстычнай хібнасці. Штопраўда, нават такая стэрыльная кампанія не да канца задаволіла рэжым. У ЦВК задумаліся наконт адмены імітацыі ўсенароднага галасавання. Алесь Залеўскі. Упершыню пасля першых прэзідэнцкіх выбараў у далёкім 94-м годзе усе ўдзельнікі электаральнай кампаніі пагадзіліся з вынікамі галасавання. Крытычныя заўвагі дазволіла сабе толькі экс-кандыдатка Ганна Канапацкая. Яна заявіла, што не адчувае свята ў дзень выбараў, паўшчувала дэмакратычныя сілы, якія заклікалі да байкоту, і закінула ўладам непрабачэнне народу падзеяў 2020-го. Калі мы хочам ісці далей, увогуле ў Беларусі, а не быць бясконцу в замарочным працэсе. Так, трэба шукаць нейкія кампрамісы, у тым ліку, напрыклад, так это можа быць з боку дэмакратычных палітыкаў, што можа не адбудзецца прям заўтра адразу дэмакратычны транзіт і свабодныя выбары. Разам з тым, так, боку ўлады гэта мусіць быць спыненне рэпрэсіяў і вызваленне палітвязняў. І далей можа будзе тады пра нешта размаўляць. Пакуль мы бачым, што некай гатоўнасці вось нават да такого збліжэння асабліва няма. Болей таго, улады нагул задумваюцца пра адмену працэдуры абрання прэзідэнта шляхам усеагульнага галасавання. Днямі дзяржаўная прапаганда закінула ідэю выбараў кіраўніка краіны чальцамі усебеларускага народнага сходу. Я не верю в этот либеральный демократизм, понимаете? Не верю в это. Поэтому эта система, на мой взгляд, она более честна по отношению к своему избирателю. Пакуль жа, паводле заканадаўства, пасля зацвярджэння вынікаў выбараў свае паўнамоцтвы складае дзейны ўрад на чале з прэм'ерам Раманам Галоўчынкам. Міністры будуць выконваць абавязкі да прызначэння новага складу. Алесь Залеўскі, Белсат. У Беларусі месяц надбавак, як да заробку ў бюджэтнай сферы, так і да сацыяльных выплатаў. Разам з сёлетнім 13% павышэннем да мінімальнага заробку з лютага выраслі выплаты на дзяцей. Цяпер на апеку за першым дзіцём да 3 гадоў бацькі будуць атрымліваць больш за 83 рублі. На другое і наступнае дзіця штомесячныя выплаты вырастуць амаль на 100 рублёў.
Такім чынам, рост дапамогі складзе ў сярэднім каля 9%. На 100 рублёў паболее і аднаразовая выплата з нагоды нараджэння дзіцяці. Растуць у Беларусі і заробкі. Паводле справаздачы Еўразійскага банку развіцця, летась рост склаў 13%. У студзені была павышаная мінімальная стаўка аплаты працы амаль на 7%. А таксама павялічаныя надбаўкі для асобных катэгорыяў бюджэтнікаў. Ці паспявае рост выплатаў за цэнамі ды інфляцыяй, мы запыталіся ў аўтара праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александра Кныровича. Гэта цалкам вымушаныя меры, таму што ў мінулым годзе адбылося падвышэнне заробкаў у камерцыйным сектары. І менавіта гэта выклікала рост цалкам доходаў насельніцтва на 9,6%. Але адначасова мы пабачылі павелічэнне разрываў паміж бюджэтным сектарам і сектарам рэальнай эканомікі. Ён быў там 36, напэўна, адсоткаў паміж заробкамі эканомікі і заробкамі, напрыклад, у сацыяльнай сферы. І таму дзяржава была вымушана падвышаць гэтыя зараз гэтыя датацыі і гэты ўзровень мінімальных заробкаў у тым ліку. Таму што інакш людзі ішлі бы працаваць у камерцыйны сектар і сыходзілі бы цалкам з бюджэтнага сектара. Што ж датычыцца суадносін інфляцыі і гэтага роста, у мінулым годзе у нас была прыдушаная інфляцыя праз рэгуляванне коштаў, але ў гэтым годзе дзяржава ўсё ж такі бачыць негатыўныя наступствы, бачыць, што адбываецца з балансамі прадпрыемстваў і плануе адпусціць гэтыя кошты. І таму зараз вялікае пытанне, ці будзе наступная інфляцыя, она абавязкова будзе, ці перагоніць яна, ці дагоніць гэтае падвышэнне заробку. Чарговы небяспечны інцыдэнт з футбольнай брамай. У Ашмянах канструкцыя ўпала на 11гадовага хлопчыка. Дзіцёнка з цяжкімі траўмамі шпіталізавалі, аднак цяпер ягонаму жыццю і здароўю нічога не пагражае, заявілі ў следчым камітэце. Здарэнне адбылося яшчэ 21 студзеня, аднак ведамства пра яго распавяло толькі цяпер. Паводле следчых, футбольная брама ўпала на хлопчыка пасля таго, як ён павіс на яе перакладзіне. Як стала вядома пазней, канструкцыя не была замацаваная належным чынам. Акрамя таго, службоўцы выявілі шмат парушэнняў у трэнерскай працы. У выніку следчы камітэт распачаў крымінальную справу. Выпадкі з падзеннем футбольных брамаў у Беларусі становяцца нярэдкімі. Гэтак летась 9гадовы хлопчык атрымаў цяжкія траўмы галавы і грудной клеткі ў Віцебску. А ў лістападзе 2022-га 12гадовае дзіця памерла ў шпіталі пасля падзення брамы на спартовай пляцоўцы ў Менску. Агулам з 2016 года адбылося каля дзясятка такіх здарэнняў, адна з прычынаў незамацаваныя брамы. Дональд Трамп гаспадарыць у Белым доме толькі 2 тыдні, але яго рашэнні ўжо скалыхнулі светам. Спыненыя гуманітарныя праграмы, гандлёвыя войны і пагрозы вайсковай абароны інтарэсаў ЗША. Пакуль рэйтынгі Трампа ў Злучаных Штатах растуць. Некаторыя ж эканамісты папярэджваюць. Рашэнні прэзідэнта ўдараць па амерыканцах і вельмі хутка. А рэха можа дакаціцца нават да беларусаў. Як распараджэнні Дональда Трампа змяняюць сусветны парадак, высвятляў Антон Бяздольны. Амерыканскі прэзідэнт Дональд Трамп прыгразіў еўрапейскаму звязу ўвядзеннем гандлёвых мытаў. Адказваючы на пытанні журналістаў на лётным полі, ён заявіў, што здарыцца гэта можа вельмі хутка і патлумачыў прычыны. З еўразвязам гэта абавязкова адбудзецца. Я магу сказаць вам гэта, бо яны сапраўды скарысталі нас. І ведаеце, у нас больш за 300 мільярдаў долараў дэфіцыту. У нас не бяруць машынаў, не бяруць прадуктаў. Яны амаль нічога не бяруць, а мы ў іх усё. Гандлёвыя мыты – спосаб вярнуць справядлівасць у разуменні Трампа. Ён заяўляе, што амаль усе краіны абкрадаюць Злучаныя Штаты. Са звестак Бюро эканамічнага аналізу ЗША сапраўды купляе тавараў больш, чым прадае амаль ва ўсіх краінах свету, нават у Беларусі. Мы збіраемся гэта змяніць. Гэта было несправядліва. Таму ў нас запазычанасць 36 трыльёнаў долараў. А дэфіцыт у нас з усімі. Мы ўсім дапамагаем. Мы гадамі ўсім дапамагаем. І шчыра кажучы, я не думаю, што яны гэта цэняць. З 1 лютага Трамп, як і абяцаў, ужо увёў гандлёвыя мыты на тавары з Канады, Мексікі і Кітаю. Афіцыйна ўлады патлумачылі мыты барацьбою з мігрантамі і наркотыкамі. Аднак сам Трамп не хавае, што змагаецца з гандлёвым дысбалансам.
Гэта абарона нацыянальнай вытворчасці ў Злучаных Штатах. Каманда Трампа ўпэўненая, што жорсткі ціск праз гэтыя тарыфы і пошліны прымусяць Мексіку, Кітай і нават Канаду і таксама, магчыма, у будучыні краіны Еўрапейскага Саюзу ісці на саступкі ў дамовах. Канада ўжо абклала 25% мытамі амерыканскія тавары. Мексіка адрэагавала больш стрымана. Прэзідэнтка краіны Клаўдыя Шэйнбаум заявіла, што не хоча гандлёвай вайны, аднак даручыла ўраду актывізаваць тарыфныя і нетарыфныя метады абароны эканомікі. Кітай пакуль абмежаваўся планамі падаць скаргу ў Сусветную гандлёвую арганізацыю. Кроме того, Китай может очень легко аннулировать эффективность всех пошлин против него, он просто проведет девальвацию юаня. И это, соответственно, удешевит китайский товар, несмотря на все пошлины. Ну, правда, пострадает Россия, у нее обесценится частично фонд национального благосостояния, но кого в Китае тревожит судьба России. Амерыканскія эканамісты і прамыслоўцы ўжо прагназуюць рост цэнаў. Напрыклад, толькі аўтамабілі ў ЗША могуць падаражэць у сярэднім на $3000 за аўта. Аднак Трамп упэўнены, што боль ад ягоных пастановаў будзе кароткачасовы, і амерыканцы зразумеюць. Эксперты прагназуюць, што праблемы адчуюць ва ўсім свеце. Додатковые тарифы на Европейский Союз. У еўрапейскіх бюджетах, у бюджете Евросоюза, конечно, будет значно меньше грошей. Тут мы можем подказать пэўныя наступствы для беларускіх дэмакратычных сілаў выгнання. Першую перамогу каманды Трампа можна лічыць адмову Панамы ад удзелу ў ініцыятыве Кітаю «Адзін пояс, адзін шлях». Гэта здарылася пасля візіту ў Панама-Сіці дзяржсакратара ЗША Марка Рубіа. Падчас сустрэчы з панамскім прэзідэнтам той якраз патрабаваў зменшыць кантакты з Кітаем. І ўслед за Трампам не стаў выключаць сілавога вяртання кантролю над Панамскім каналам. Антон Бяздольны, Белсат. Спадарства, яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. А ўжо зараз мы прэзентуем вам некалькі артыкулаў з нашага сайту. Белсат онлайн. Праз імгнення. Гэтак рэжым скардзіцца на ўцяканне кваліфікаваных кадраў з сістэмы аховы здароўя, аднак пры гэтым працягвае ўскладняць жыццё медыкам. Мінздароўя ўвяло новыя абмежаванні для прыватных медычных цэнтраў. У тонкасцях зменаў разбіраліся журналісты інтэрнэт-старонкі Белсату. Мінздароўя прызначыла часавыя межы для кансультацыі і максімальна магчымыя тарыфы на платныя паслугі дактароў-спецыялістаў. Раней час, адведзены на кансультацыю ці прыём, ніяк не рэгуляваўся. Эканамістка Настасья Лузгіна адзначае, што рынак прыватнай медыцыны можа страціць прывабнасць для спецыялістаў. Калі медычныя цэнтры не могуць свабодна вызначаць кошты на медычныя паслугі, адпаведна, яны могуць пачаць эканоміць на абсталяванні, на абслугоўванні. Будзе эканомія, якая ў сваю чаргу будзе адбівацца і на якасці паслуг. Вынікам жа стане яшчэ большае ўцяканне кадраў з беларускай медыцыны. У прыватнасці медыкі будуць ахвотней з'язджаць у іншыя краіны. Пастанова Дональда Трампа часова прыпыніць праграмы дапамогі іншым краінам і міжнародным арганізацыям выклікала шквал крытыкі ў самых розных краінах. Рэч у тым, што без падтрымання Злучаных Штатаў у небяспецы апынуліся мільёны людзей ва ўсім свеце. Паводле выдання «Нью-Йорк Таймс», арганізацыі, якія бяруць удзел у праграме барацьбы са СНІДам, мусяць спыніць выдачу тых лекаў, што ўжо былі набытыя на амерыканскія грошы. Гэта ставіць пад пагрозу смерці больш за 2 мільёны чалавек у Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы ды Угандзе. Значную ролю амерыканскія сродкі адыгрываюць і ў бюджэце ААН – 22%. Агулам пазалетась праз USAID і Дзяржаўны дэпартамент ЗША было выдаткавана больш за $60 мільярдаў. Падрабязней пра гэта чытайце на нашай старонцы belsat.eu. Пахаванні выбітных беларусаў на беластоцкіх могілках у Польшчы могуць знікнуць. У памерлых не засталося жывых сваякоў, таму няма каму аплаціць арэнду за месца спачыну. Можа здарыцца так, што на месцы магілы, за якую назбіралася пазыка ў аплаце, могуць проста пахаваць кагосьці іншага.
Тым часам КДБ прызнаў праект Гронка экстрэмісцкім фармаваннем. Краязнаўца Алексей Трубкін распавёў інтэрнэт-старонцы Белсату, што пад пагрозаю знікнення магілы музыкі Кастуся Кіслага, удзельнікаў нацыянальнага руху Лявона і Сергея Богушаў, публіцыста Міколы Чарнецкага. На словах адміністрацыя запэўніла, што, вядома ж, ніхто не будзе на гэтым месцы нікога хаваць. Але гэта ўсё на словах, і гэта пакуль. А што будзе праз год, два, за 5, 10, 15. Зменіцца пробашч, і калі не будзе каму даглядаць гэтыя магілы, то пачнуць разбурацца, і цалкам магчымы сцэнар, што можам страціць гэтае пахаванне. Ініцыятыва аховы магілаў у Беластоку збірае сродкі на аплату запазычанасці і на ўтрыманне пахаванняў у наступныя 20 гадоў. Далучыцца да збору можна на сайце gronka.org. Як я ўжо паведамляў, КДБ прызнаў гэты праект Гронка экстрэмісцкім фармаваннем. А пакуль у Беларусі змагаюцца з іншадумствам, за акіянам плануюць адправіць чалавека на Марс. Дапамагчы з рэалізацыяй касмічных праграмаў можа набліжанасць мільярдэра Ілона Маска да прэзідэнта США. Тым больш, што Дональд Трамп падтрымаў ідэю выправіць людзей на суседнюю планету, піша інтэрнэт-старонка belsat.eu. У далёкай перспектыве на Марсе можна здабываць незлічоныя аб'ёмы рэсурсаў, таму не выключана, што хтосьці захоча інвеставаць у палёт з гэтай прычыны. Аднак перад першапраходцамі стаяць некалькі сур'ёзных пытанняў. Трэба будзе прыдумаць, як даставіць людзей з зямлі на Марс, а таксама зрабіць нешта з непрыстасаванасцю чалавечага цела да амаль поўнай адсутнасці гравітацыі. Пакуль людзі праводзілі ў космасе максімум год з нечым і ўжо атрымлівалі пэўныя праблемы са здароўем, а палёт на Марс і назад зойме 3 гады. Аднак Маск усё яшчэ плануе адправіць на чырвоную планету 1 мільён чалавек да 2050 года. Ён абяцае будучым марсіянам, што яны самі будуць выбіраць форму кіравання і кажа, што рэкамендуе на Марсе наўпроставую дэмакратыю. Ганна Канапацкая раскрытыкавала прадстаўнікоў апазіцыі і рэжыму. Маўляў, з абодвух бакоў радыкалы, якія штурхаюць да расколу. Былой кандыдатцы на прэзідэнцтва не падабаецца, што беларусы з замежжа карыстаюцца сваімі законнымі правамі і выходзяць на дэманстрацыі з патрабаваннем непрызнання так званых выбараў. Што гэта была за заява і якія далейшыя планы мае рэжым? Пра гэта мой калега Віталь Бабін паразмаўляў з палітычным аналітыкам Вадзімам Мажэйкам у праграме «Белсат Зум». Запрашаю застацца.